Вітаю вас! Сёння нядзеля 14 мая. У эфіры выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу бліжэйшай гадзіны мы абмяркоўваем тое, што трэба ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны адыходзячага тыдня вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Віцебск сустрэў 72-ю гадавіну вялікай перамогі, урачыстае шэсце ў складанні вянкоў і клетак да манумента вызваліцелям, віншаванне ветэранаў і святочны салют. Першая прэс-канферэнцыя губернатара, старшыня віцебскага аблвыканкама больш за 2,5 гадзіны адказваў на пытанні журналістаў. Інвестыцыі, інавацыі, перспектывы. Міжнародны форум сабраў у Віцебску прадстаўнікоў 12 краін свету. Вынікам сустрэчы сталі падпісанне дагавораў і пагадненняў. Чвэрць стагоддзя на сцэне і 50-гадовы юбілей. Акцёр беларускага тэатра «Лялька» Олег Рыхтар адзначыў знакавыя для сябе даты і выслухаў віншаванне. Міністр спорту Беларусі сабраў спартыўную грамадскасць вобласці для сур'ёзнага дыялогу. Спартыўныя школы рэгіёну чакае атэстацыя, падрыхтоўку атлетаў неабходна ўдасканальваць. Сёння Беларусь адзначае Дзень дзяржаўнага герба і сцяга. Гэтае свята ўстаноўлена ўказам прэзідэнта Беларусі ў 1995 годзе і традыцыйна адзначаецца ў другую нядзелю мая. Дзяржаўныя сімвалы краіны – гэта ўвасабленне яе суверэнітэту, працоўных дасягненняў і гераічнай гісторыі. Сваё адзінства і згуртаванасць беларускі народ даказваў не раз. У тым ліку і падчас Вялікай Айчыннай вайны, 72-ю гадавіну перамогі ў якой адзначылі на гэтым тыдні. 9 мая ўрачыстасці пачаліся з самага ранку. Сёлета арганізатары вырашылі аднавіць традыцыю святочнага шэсця ад плошчы Леніна да плошчы Перамогі. Да манумента воінам-вызваліцелям усклалі вянкі і кветкі. Ваенныя віцебскага гарнізона прайшлі ўрачыстым маршам. У адрас ветэранаў і ўдзельнікаў Вялікай Айчыннай прагучалі словы шчырай удзячнасці. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» вяла прамую трансляцыю цырымоніі. Мы працавалі ў самым эпіцэнтры падзей. На цэнтральнай плошчы Віцебска ў дзень перамогі шматлюдна, нягледзячы на зусім не майскае надвор'е. З самага ранку тут адчуваецца незвычайная ўрачыстая атмасфера. Менавіта да манумента воінам-вызваліцелям, да гэтага святога для кожнага месца збіраюцца віцябляне і госці горада, каб падзякаваць героям і аддаць даніну павагі загінуўшым у імя перамогі. Свята адчуваецца па ўсім горадзе. Сёлета калона, узначальваюць якую ветэраны, прайшла ад плошчы Леніна да плошчы Перамогі. Кіраўніцтва вобласці і горада, прадстаўнікі грамадскасці, удзельнікі вайны і ганаровыя госці ўсклалі вянкі і кветкі да манумента ў гонар воінаў-вызваліцеляў, партызанаў і падпольшчыкаў. Плошча Перамогі ў Віцебску больш за 40 гадоў і пачынаючы з 1975 года менавіта сюды прыходзяць віцябляне 9 мая. Вечны агонь як сімвал памяці нашчадкаў пра подзвіг дзядоў і прадзедаў. Мы помним тех, кому обязаны жизнью. Забота о людях, чья жизнь была связана с войной, уход за могилами павших, увековечивание их памяти – это наш долг. Так будем достойны нашей великой святыни и памяти тех, кто отдал жизнь за свободу и независимость Родины. Здоровья, долголетия, мира, добра всем жителям области. С великим праздником, с праздником Победы! Па плошчы Перамогі праходзяць парадныя разлікі войскаў віцебскага гарнізона, падраздзялення ўнутраных войскаў, ратаўнікі, супрацоўнікі следчага камітэта і кадэты. А галоўныя героі сённяшняга дня – ветэраны і ўдзельнікі вайны. Гэта яны здабылі перамогу, гэта на іх плечы выпаў увесь цяжар страшных ваенных выпрабаванняў. І сэнс свята якраз у тым, каб яшчэ і яшчэ раз сказаць ветэранам дзякуй. Веселились, обнимались, радовались, что война кончилась. Торжествовали, пели песни, кто какие. Вот так вот проходил самый торжественный День Победы. Напярэдадні Дня перамогі тэлерадыёкампанія «Віцебск» запустила акцыю «Марафон Вялікай перамогі». Гэта аповед і ўспамін пра тых, чыё жыццё звязана з Вялікай Айчыннай. Аказалася, свае сямейныя военные гісторыі ёсць практычна ў кожнага. Это моя бабушка Анна Григорьевна Парфенова в девичестве Прусова. Во время войны она
была с партизанами, она помогала партизанам. Конечно, она оружие в руках не держала, но ее помощь тоже была неоценима. Вот она пережила войну, но ее маме и ее сыну, которому тогда было 3 года, его звали Вова, им не повезло. Когда в город пришли оккупанты, их, как и многих жителей деревни Хатынь, заперли в бане и сожгли. Но мы помним, и этот праздник, конечно, для нас со слезами на глазах. Партрэты герояў у руках унукаў і праўнукаў – гэта так сімвалічна і так гістарычна правільна. Сёння на плошчу Перамогі людзі прыйшлі цэлымі сем'ямі, нават з маленькімі дзецьмі, каб аддаць даніну павагі подзвігу пераможцаў. Сям'я Зуевых таксама памятае, якой цаной дасталася перамога, і ганарыцца. 9 мая – это день памяти, который навсегда останется и в сердце, наверное, каждого человека. Этот день всегда будет в нашей памяти. И в этот день каждый год, независимо от того, какая погода, дождь, снег или светит солнце, мы всегда здесь, на этой площади. Дзень перамогі свята асаблівае, шчырае, свята гонару і мужнасці. І колькі б не мінула часу, памяць аб подзвігу народу ў вайне застанецца ў нашчадкаў, як і слава герояў. Ольга Шмаргун, Віктор Праліч, навіны, Віцебск. По доброй традиции 9 мая витябляне принесли кветки нашему славутому земляку, герою Советского Союза и герою социалистичной працы Петру Мироновичу Машерову. Ён был наставником молоди, а у гады Великой Айчинной одним из организаторов патриотичного подполья и партизанского руху. Под кіраўніцтвам Петра Машерова Советская Беларусь добилась поспехов у социально-экономичном развитии. Машеров застаецца у памяти людей у першую чаргу человеком с великой литеры, выдатным державным и громадским дзеячам. У дзень перамогі на вуліцы Замкавай адбылася ўрачыстая цырымонія ўскладання вянкоў і кветак да бюста Петра Машерова. Сабраліся прадстаўнікі ўлады горада і вобласці, працоўных калектываў, грамадскіх аб'яднанняў, моладзь. Мне выпало большое счастье работать с 1975 по 1985 годы в городе Полоцке, в должности председателя горосполкома. И Петр Миронович, я сейчас с ним много раз. В день 9 мая он всегда любил приезжать в Полоцк, с Полоцка на вертолетом, а с Полоцка на машиной, в Рассоны. И он всегда ездил на могилу матери для того, чтобы возложить цветы. Мы традиционно возлагаем цветы к памятнику дважды героя Петру Мироновичу Машерову. Для нас этот праздник очень много значит, это память, потому что дети, наше новое поколение, должны знать и помнить то, что сделали для нас наши предки. Это возможность отдать почести тем, кто это заслужил. Это то малое, что мы можем сделать для тех людей, которые погибли во время войны. И это очень хорошо для детей, для будущего поколения. Каля 80 чалавек сабраў дыялог пакаленняў кветкі вялікай перамогі. Патрыятычны праект – гэта даніна павагі да гісторыі краіны. Падзяка старэйшаму пакаленню за магчымасць жыць і вучыцца ў мірнай Беларусі. Імкненне працягваць лепшыя традыцыі нашых дзедаў, замацоўваць росквіт нашай дзяржавы. Сейчас связь поколений того прежнего, которое отстояло защиту рубежей нашей Родины, отстояло мир, отстояло счастье и благополучие советских людей, вот оно как бы переносится на поколение нынешнее. И вот тот формат, который мы сегодня проводим с молодежью, это и есть преемственность поколений. Молодежь встречается с ветеранами, молодежь встречается со старшими поколениями, обмениваются опытом, разговаривают о гражданско-патриотическом воспитании. Дыялог пакаленняў кветкі вялікай перамогі праходзіць штогод напярэдадні 9 мая. Традыцыйна збірае прадстаўнікоў моладзі, грамадскіх аб'яднанняў, а галоўнымі героямі становяцца непасрэдна ветэраны Вялікай Айчыннай вайны. У пятніцу прэзідэнт краіны Александр Лукашенко даў згоду на прызначэнне новых кіраўнікоў раённых выканаўчых камітэтаў Віцебскай вобласці. На пасаду старшыні Аршанскага райвыканкама узгоднена кандыдатура Леаніда Пянькоўскага, Пастаўскага Сергея Чэпіка. Расонскі раён узначаліць Уладзімір Быкаў, Ушацкі Уладзімір Аўдошка, Чашніцкі Леонід Пляшко. На пасаду старшыні Шаркаўшчынскага райвыканкама узгоднены Дмітрый Ламака. Прымаючы рашэнне пры прызначэнні кіраўнікоў
прадстаўнікоў мясцовай вертыкалі ўлады, кіраўнік дзяржавы выказаўся за ўдасканаленне структуры сельгасвытворчасці на Віцебшчыне. Патрэбна зрабіць упор на тыя культуры, якія можна рацыянальна і эфектыўна вырошчваць на гэтых землях, з тым, каб вырабляць якасныя кармы. Вытворчасць малака і мяса стануць прыярытэтнымі для сельскай гаспадаркі паўночнага рэгіёну. Прэзідэнт краіны таксама прызначыў і новага кіраўніка управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама. Ім стаў Іван Кубракоў. Як развіваць малы бізнес у Віцебскай вобласці? У якім накірунку будзем далей весці супрацоўніцтва з рэгіёнамі Расіі? І з чаго пачынаецца ранак губернатара? На гэтыя і шэраг іншых пытанняў журналістаў рэгіянальных і рэспубліканскіх СМІ адказаў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас сваёй першай прэс-канферэнцыі. На ёй прысутнічала мая калега Юлія Устінова. Шчыра і падрабязна, амаль 2 гадзіны адказваў на пытанні прадстаўнікоў СМІ старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Журналісты закранулі розныя тэмы, якія тычацца развіцця вобласці, эканомікі, сацыяльнага жыцця, выхавання падрастаючага пакалення, спорту. Адно з першых пытанняў пра прыярытэтныя накірункі развіцця рэгіёну. Мы обладаем определенными ресурсами. То есть мы – это Витебская область. Это земля, это лес, это водные ресурсы, торф, ну, скажем так, строительный материал, песок и ряд там других каких-то. Я вижу, что надо вначале вкладываться туда, где мы реально можем самостоятельно получить какую-то отдачу, то есть использовать тот потенциал. То есть мы должны выстраивать сегодня абсолютно современные условия хозяйствования на земле, начиная от земледелия и заканчивая животноводством. Развіццё бізнесу – адна з актуальных сёння тэм. Каб раскруціць інвестыцыйны праект, трэба шмат часу. Умовы для развіцця прыватнага прадпрымальніцтва, на жаль, не створаны, канстатаваў Мікалай Шарснёў. Хаця ў апошні час актыўна прапаноўваюцца памяшканні, якія можна набыць пад уласную справу нават за адну базавую велічыню, павышанай актыўнасці ў прыватным бізнесе не назіраецца. Праблем, як адзначыў кіраўнік вобласці, ў гэтай сферы хапае. Нужно создать совершенно другие условия для развития хотя бы индивидуального предпринимателя и микро неких организаций. И на базе Аршанского района обкатать эту схему, рискнуть. То есть, если есть хороший бизнес-план, давайте будем кредитовать под бизнес-план, под завтрашнее предприятие, которое он создаст. Журналісты пацікавіліся, як развіваюцца адносіны з усходнім суседам, у прыватнасці пра вынікі паездкі старшыні аблвыканкама ў расійскія рэгіёны. Не сакрэт, што калі складваюцца сяброўскія адносіны, лягчэй будаваць эканоміку двух рэгіёнаў. Вы видите, как возникают проблемы на молочно-мясном рынке. То та тема, то тот завод закрыли, то этот закрыли. Вот если бы у нас была выстроена экономика совместных предприятий, то есть мясомолочная промышленность, это были некие наши российско-белорусские предприятия. Или дальше сырьевые зоны, если бы сегодня были построены фермы совместные, вот таких бы войн не было. То есть это гарантия того, что работала бы лучшая экономика. За этим, конечно, и общие цены на газ, на энергоносители и так далее и тому подобное. То есть это достаточно такой серьезный пласт работы. Кіраўнік вобласці правёў прыклад супрацоўніцтва з Астраханскай вобласцю, дзе не хапае сыравіннай базы для развіцця малочнай вытворчасці. Пабудавалі завод па перапрацоўцы малака і вытворчасці асобных відаў прадуктаў, але не запусцілі, таму што сыравіны няма. Нашы спецыялісты паедуць на прадпрыемства, каб прааналізаваць, паглядзець, што трэба зрабіць, каб сумесна запусціць завод. Дадзім сваю сыравіну, перапрацуем і створым стартавую пляцоўку, каб праз гэта прадпрыемства увесці свой тавар на тэрыторыю рэгіёну. Не абышлі журналісты праблему занятасці насельніцтва. Создаются и комиссии, и группы, и комитет по труду наш работает достаточно емко в этом плане. То есть тот, вот мое личное мнение, тот, кто хочет работать, будет работать. Мы должны заниматься, независимо от того, хочет человек или не хочет, мы должны предложить всяческие возможности для того, чтобы он работал.
Журналисты закранули и звороты на прамую линию до кіраўніка вобласці. За мінулы год у СМИ вышлі каля 260 крытычных матэрыялаў, на якія адрэагавалі мясцовыя ўлады. Журналісцкая пазіцыя, падкрэсліў Мікалай Шарснёў, павінна заключацца ў тым, каб не хаваць, а выяўляць недахопы, аналізаваць прычыны і шляхі вырашэння праблем. Юлія Устинова, Олег Чарняк, Навіны, Віцебск. Развіваць эканоміку рэгіёну і спрыяць прыцягненню інвестыцый прызначаны міжнародны эканамічны форум інавацыі, інвестыцыі, перспектывы, які прайшоў на гэтым тыдні ў Віцебску. Яго пляцоўка сабрала прадстаўнікоў дыпламатычных і дзелавых колаў з 12 краін свету. Замежныя госці абмеркавалі апошнія тэндэнцыі ў эканоміцы, падзяліліся вопытам стварэння высокатэхналагічнай вытворчасці, наведалі прадпрыемствы Віцебскага рэгіёну. Сярод іх завод міжнароднага холдынгу «Мадэрн Экспа», які запрацаваў у Віцебску і стаў прыкладам эфектыўнага супрацоўніцтва. Інна Кірыенкава раскажа падрабязней. Сёлетні міжнародны эканамічны форум увойдзе ў гісторыю Віцебскай вобласці. Менавіта ў яго рамках адбылося урачыстае адкрыццё буйнейшага прадпрыемства ў рэспубліцы па вытворчасці гандлёвага абсталявання. Яно размясцілася на пляцоўцы СЭЗ Віцебск і з'яўляецца буйнейшым у плане прыцягнення замежных інвестыцый, а гэта больш за 8 мільёнаў долараў. Міжнародны холдинг «Мадэрн Экспа Груп» – адзін з лідараў у Еўропе па вытворчасці абсталявання для гандлёвых сетак. Геаграфія паставак больш за 60 краін свету. Кампанія нарошчвае свае вытворчыя магутнасці і стварае новыя прадпрыемствы. Зараз выбар выпаў на Беларусь, якая становіцца ўсё больш прыцягальнай для замежнага інвестара. Я благодарю всем людям, тут местным, губернатору и СЭЗу, и нашим местным партнерам с Витязя, которые нам подсказывали и допомагали. Тоже нам допомагала амбассадор Польши, нам допомагал, амбассадор Беларуси в Польше нам допомагал. И я думаю, что это наша совместная работа. Адкрыццё такога прадпрыемства падзея для эканомікі рэгіёну. Запушчаны першы пускавы комплекс, створана 200 новых працоўных месцаў. Пачалася адгрузка прадукцыі на экспорт, і гэта толькі пачатак. «Мадэрн Экспа» плануе пашыраць свае вытворчыя плошчы. До канца года колькасць працуючых на прадпрыемстве павялічыцца ўдвая, а ў будучым яна складзе да 1000 чалавек. Адметна і тое, што прадукцыя поўнасцю імпартазамяшчальная. Хороший пример партнерства, когда государство действительно создает условия для инвесторов, с пониманием подходит к трудностям инвестиций, но в результате мы получаем работающий завод, экспортную выручку и хорошие перспективы. Гэта добры прыклад для польскіх інвестараў, якія гатовы развіваць свой бізнес у паўночным рэгіёне Беларусі. Рад, что именно такие флагманы появляются, инвестиционные флагманы появляются на Витебщине. И надеюсь, что их успешная история будет хорошим примером для других польских компаний, заинтересованных инвестициями в Беларуси. Деньги, которые вложены инвесторами, они, безусловно, найдут свое отражение в той прибыли, в той заработной плате и в пополнении бюджета Витебской области. Это для нас очень важно. Инвестор, я уверен, не со стороны Украины, не со стороны Польши не будет сожалеть о том, что он принял решение в городе Витебске, на Витебщине, построить современное предприятие. Новае прадпрыемства – добры ўзор узаемадзеяння бізнесу і дзяржавы. У гэтым змаглі ўпэўніцца на свае вочы удзельнікі форуму. На пляцоўках, якія адкрыліся ў лядовым палацы спорту, каля 100 суб'ектаў гаспадарання з усіх абласцей Беларусі прадставілі свае бізнес-праекты. Яны дзяліліся сваімі ідэямі і прапановамі з патэнцыяльнымі інвестарамі, зацікаўленымі працаваць у рэгіёне. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, Навіны, Віцебск. Замежныя прадпрымальнікі гатовыя ўкладваць грошы ў беларускі бізнес. Гэта пацвердзіў 6-й міжнародны інвестыцыйны форум інавацыі, інвестыцыі, перспектывы. Акцэнт гэтага года – вытворчыя праекты і энергазберажэнне. Лепшыя прапановы для інвестара вывучаў Артур Смалякоў. Оценить белорусскую якость и экспортный потенциал Витебской области замежные бизнесмены могут тут, на выставе продукции региону. Свои товары представили десятки лепших прадпрыемстваў Прыдзінскага краю, от приватных компаний до промысловых гигантов. Особливая увага потенциальным инвесторам.
Удзел у форуме прымаюць не толькі прадстаўнікі блізкага замежжа, а і дзелавыя людзі з Польшчы, Славакіі, Францыі, Великабрытаніі, Італіі. Праграма насычаная, таму пасля дэфіле па чырвонай дарожцы адразу да справы. Усяго ў Віцебскім лядовым палацы падпісаны 24 пагаднення аб супрацоўніцтве. Реальные проекты, которые могут заработать, это около 30. Вот. Ну, можно, вот, условно говоря, завтра садиться, обсуждать. То есть мы готовы, вот, допустим, к такому диалогу. К идеям, перспективам, там, да, направлениям, ну, это может быть 50, 60 там, и так далее. Но они требуют времени. У цэнтры ўвагі бізнесменаў новыя рэаліі, сумесныя праекты і шляхі вырашэння агульных задач. Інструменты для рэалізацыі планаў бачым на пляцоўках лядовага палаца. Выставачныя павільёны прадпрыемстваў, як вітрыны магазинаў. Цікавыя інвестыцыйныя планы прапануе Новополоцк. Это направление более в сторону химического производства, химического сырья, что даст возможность привлекать к нам дополнительных инвесторов, которые будут брать за основу это химическое сырье и выпускать уже продукцию с высокой добавленной стоимостью, товары народного потребления, также экспорт-ориентированные, ну и для потребностей внутреннего рынка, чтобы сократить импорт. Упершыню асобным блокам свае магчымасці прадставілі інтэграцыйныя структуры аграпрамысловага комплексу рэгіёну. Усе яны зацікаўлены ў прыцягненні прамых замежных інвестыцый. Прывабны фактор для капіталаўкладання – дзяржаўная падтрымка праектаў. Целью нашего участия в форуме, помимо привлечения потенциальных инвесторов, также является продвижение нашей продукции на новые рынки, поиск потенциальных партнеров как в нашей стране, так и за ее пределами. Увеличение объема производства, увеличение выручки, увеличение товарооборота и как конечный результат получения прибыли. Важны вынік форуму – павелічэнне геаграфіі экспарту прадукцыі віцебскіх прадпрыемстваў. У 2016-м пастаўкі пашырылі больш чым на 15 краін. Што да інвестыцый, яны не прыходзяць адразу, але ў вобласці ўжо працуюць прадпрыемствы, якія адкрыліся пасля эканамічных форумаў. Сёлета з сур'ёзнымі планамі ў Віцебск прыехала в'етнамская делегация. Продукт из питания, молоко питания и продукт из дерева, ресурсы, которые ветер есть. Договор между двумя странами. Вот это самое главное, это наша визита. Арганізатары форуму упэўнены, сустрэча ў такім фармаце прынясе вынік, а дагаворы з замежнымі партнёрамі прынясуць у інвестыцыйную скарбонку вобласці мільёны долараў. Але галоўнае – наладзіць дзелавыя кантакты. Артур Смыляков, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Больш за 20 пагадненняў аб супрацоўніцтве падпісалі падчас міжнароднага эканамічнага форуму «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы» ў Віцебску. Агульныя праекты цяпер звязваюць рэгіёны Віцебскай вобласці з адміністрацыйнымі адзінкамі Расіі, Кітая, Латвіі. Так, свабодная эканамічная зона Віцебск набыла партнёраў з карпарацыяй інвестыцыйнага развіцця Смаленскай вобласці. Апошнія толькі пачынаюць ствараць бізнес-цяпліцы для інвестараў. На 2 дні ў Віцебск прыехала і дэлегацыя кітайскай правінцыі Хэйлунцзян. Здабыча і перапрацоўка нафты ў гэтай правінцыі ў першых радках па даходнасці. Гэта таксама буйны сельскагаспадарчы рэгіён, дзе праходзяць вядомыя міжнародныя выставы, і правінцыя, дзе больш чым у іншых рэгіёнах Кітая разумеюць рускую мову. Провинция Хэйлунцзян мае вялікае жаданне развіваць узаемадзеянне з Віцебскай вобласцю. У некаторых нашых прадпрыемстваў ужо ёсць такі вопыт. Галоўная мэта цяперашняга візіту – паглыбленне ўзаемаразумення, якое з'яўляецца асновай пабрацімскіх адносін. Форум дапамог нам ацаніць інвестыцыйны клімат рэгіёну, і гэта вельмі добры вынік. Канкрэтныя бізнес-прапановы выслухалі прадстаўнікі кіраўніцтва правінцыі Хэйлунцзян і дэпартамента камерцыі. Яны наведалі віцебскую кандытарскую фабрыку, якая ўжо мае вопыт супрацоўніцтва з Кітаем. Летась тут здзейснілі 2 буйныя пастаўкі кандытарскіх вырабаў і сухіх сняданкаў. Сумесна з эканамічным форумам у Віцебску прайшоў 14-й рэспубліканскі экалагічны форум. Яго ўдзельнікі абмеркавалі пытанні аховы навакольнага асяроддзя, рацыянальнае выкарыстанне прыродных рэсурсаў, павышэнне экалагічнай культуры насельніцтва. Праблемы экалогіі і эканомікі ўзаемазвязаныя, лічаць эксперты. Прыродныя рэсурсы і іх выкарыстанне – гэта сур'ёзны патэнцыял для эканомікі краіны. Нас, конечно, в первую очередь интересуют те предприятия, которые занимаются очисткой воды, экологические технологии применяют. Ну и вот уже несколько организаций увидели, во-первых, те, которые могут
работать и работают, в принципе, на белорусском рынке. Ну и вот сейчас, приехав из Египта, вот Судана, также одна из тем, которые там обсуждались в Египте и в Судане, это вопросы обращения с отходами, вопросы очистки воды. Вопросы экологии, они приоритетны. И любой продукт, если он учитывает вопросы экологические, конечно, это больше потенциала его, большая возможность, что он будет продаваться, и больше вероятность, что он придет на другие рынки и завоюет рынки. Поэтому мы надеемся, что инвесторы, которые сегодня в рамках инвестфорума, они точно так же увидят услуги, которые предоставляют природоохранные организации, службы, и также заинтересуются нашими темами и предложениями. Удзельнікі экалагічнага форуму ў Віцебску наведалі пляцоўку будаўніцтва Віцебскай ГЭС на заходняй звене, далучыліся да акцый па пасадцы дрэў і стварэнні ландшафтных кампазіцый. А яшчэ падчас экалагічнага форуму адбыўся беспрэцэдэнтны запуск шыракапалага рака ў возера Асінаўскае. Па даручэнні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі ўрад працуе над стратэгіяй сацыяльна-эканамічнага развіцця Аршанскага раёна. Шляхі і рэзервы выхаду на новы якасны ўзровень тэхнічнага аснашчэння і павышэння прафесійнай кампетэнцыі спецыялістаў абмяркоўвалі на гэтым тыдні на выязных калегіях у Оршы Міністэрства адукацыі і аховы здароўя. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Сацыяльна-эканамічнае развіццё Аршанскага раёна на асобым кантролі. Па даручэнні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі 23 мая ўрад правядзе тут выязное пасяджэнне. А сёння праблемы і перспектыўныя накірункі развіцця Аршанскага раёна абмяркоўваюць спецыялісты на калегіях Міністэрства адукацыі і аховы здароўя. Вучымся не дзеля адзнакі, а дзеля жыцця. Дэвіз аршанскіх гімназістаў. Яркай маштабнай выставай прэзентацыі устаноў адукацыі раёна адкрылася калегія Міністэрства адукацыі. Больш за 28 тысяч навучэнцаў і больш за 3,5 тысячы педагогаў. 116 устаноў складаюць сістэму адукацыі раёна. И для яе развіцця ёсць істотныя рэзервы. Цель коллегии Министерства образования еще раз посмотреть проблемные вопросы, обсудить, найти пути решения. Аршанский регион очень важен в системе образования Витебской области. Он по всем показателям на втором месте в части ресурсов, количество педсостава и так далее. Поэтому хотелось, чтобы все результаты работы тоже как минимум были не ниже второго места. У бліжэйшы час трэба значна ўмацаваць матэрыяльную базу, выйсці на новы якасны ўзровень аснашчэння устаноў адукацыі, павысіць эфектыўнасць работы кадраў. У выніку гэта павінна дазволіць выйсці на больш высокі якасны ўзровень навучання і выхавання вучняў. Галоўнае, каб сістэма адукацыі рыхтавала дзяцей да выхаду ў самастойнае жыццё. Адзін з акцэнтаў міністр зрабіў на неабходнасці ўдасканалення адукацыйнай сістэмы. Трэба перагледзець навучальныя праграмы і змест падручнікаў, разабрацца з нагрузкай на школьнікаў. Для гэтага ўжо створаны спецыяльныя рабочыя групы. Да іх работы актыўна прыцягваюцца настаўнікі практыкі. Яшчэ адна рабочая група стварае новую канцэпцыю фарміравання заказу на падрыхтоўку кадраў. Спецыялістаў трэба рыхтаваць пад патрэбы нацыянальнай эканомікі. Необходимо коренным образом пересмотреть подходы к формированию заказа на подготовку кадров рабочих, служащих, специалистов. И здесь нужно идти в первую очередь от потребностей отраслей экономики и социальной сферы в тех или иных специалистах. В соответствии с поручением Президиума Совета Министров, главенствующим в плане прогнозирования потребностей в тех или иных кадрах для экономики страны будет выступать Министерство труда и социальной защиты и Министерство экономики. Стан і прыярытэты развіцця медыцыны Аршанскага раёна абмеркавалі на калегіі Міністэрства аховы здароўя. Праблемныя пытанні ў медыцынскім абслугоўванні самага густанаселенага ў паўночным рэгіёне Аршанскага раёна ёсць, але яны паступова вырашаюцца. В Аршанском регионе создается материально-техническая база. По поручениям главы государства будет в этом году окончено строительство Аршанской больницы. Практически будут созданы все необходимые условия для того, чтобы на базе города Орши, Аршанской больницы, работали все межрайонные центры, которые оказывали специализированную помощь не только жителям Аршанского района, но и Дубровна и Талачинского района. Задача – забяспечыць даступнасць і якасць медыцынскай дапамогі. І для гэтага таксама ёсць рэзервы. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Орша.
4 июля текущего года Беларусь переходит на международную структуру номера счета и банковского идентификационного кода. Зачем Беларуси необходимо переходить на новые стандарты? Что для этого должны предпринять юридические лица? Как этот переход отразится на обычных гражданах? На эти вопросы ответит ведущий экономист Витебской дирекции Белинвестбанка Алина Колокольчикова. Добрый день, Алина. Здравствуйте. Изначально международный стандарт номера счета в формате IBAN использовался для упрощения и ускорения обработки международных платежей в государствах Европейского Союза. А сейчас его используют уже в 74 странах мира. Переход Беларуси на международный стандарт номера счета позволит повысить надежность совершения операций, ускорит обработку платежей и снизит издержки на их проведение. Все юридические лица уже уведомлены о новых номерах счетов своих организаций. Теперь им предстоит предоставить новые реквизиты своим контрагентам, находящимся как в Республике Беларусь, так и за ее пределами. Свой номер счета в формате IBAN необходимо знать и обычным гражданам. Он потребуется для осуществления денежных переводов за границу и внутри республики. При этом гражданин должен располагать информацией о номере счета получателя средств, также в новом формате. Исключением являются операции, осуществляемые с использованием банковской платежной карты и ее реквизитов. В этом случае знать номер счета не обязательно. А теперь о курсах валют. Вторая неделя мая принесла белорусскому рублю укрепление по отношению к доллару и евро. При этом курс американской валюты снизился незначительно, остановившись по итогам пятничных торгов на уровне в 1 рубль 87 копеек. В противоположность доллару европейская валюта по итогам недели снизилась до минимальной за последние 3 недели отметки в 2 рубля 3 копейки. Для российского рубля текущая неделя ознаменовалась серьезным укреплением к белорусскому рублю. По итогам пятничных торгов курс российского рубля остановился на уровне в 3 рубля 27 копеек. И это все важные финансовые новости прошедшей недели. До следующей встречи! Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Полоса перашкод, агнявы рубеж і міннае поле. Каля сотні школьнікаў сабрала ў Віцебску першая абласная спартыўна-патрыятычная гульня «Зарнічка». На базе 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады хлопчыкі і дзяўчынкі прайшлі курс маладога байца. З юнымі лётчыкамі, дэсантнікамі і маракамі пазнаёмілася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Зарнічка успыхнула ў Віцебску. У абласны цэнтр прыехалі 9 каманд пераможцаў раённых і гарадскіх этапаў спартыўна-патрыятычнай гульні. Каля сотні школьнікаў ва ўзросце ад 8 до 10 гадоў сабраліся на палігоне 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады. Школьнікі спаборнічалі ў конкурсе песні і страявой падрыхтоўкі і дэманстравалі фізічную падрыхтоўку. Нароўні з хлопцамі навыкі армейскага жыцця прайшлі і дзяўчаты. У нас большая команда, у нас много мальчиков, много девочек. Мы очень стараемся, маршируем, поем песни. Мы очень хотим победить. Мы еще были в прошлой Зарничке, много баллов набрали. Мне больше всего нравится строевая подготовка, а в общем мне все дается легко. Лётчыкі, дэсантнікі і маракі. Кожная каманда асобны від войскаў. Усё па-даросламу. У гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак нават форма сапраўдная. Шылі спецыяльна для спаборніцтва. Дети тут уже элементы строевой подготовки демонстрируют. Это тоже вызывает уважение. И видна работа педагогов, которые приложили немало усилий для того, чтобы подготовить детей. Это не только вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения, но и своеобразная и профессиональная ориентация этих детей. Детям очень нравится спортивное состязание, им вообще нравится вот этот соревновательный дух. Выезд в Витебск, мне кажется, для них вообще огромный праздник. Строевая подготовка очень интересна, и вот, например, если старшим детям это может быть где-то больше в нагрузку, то здесь однозначно дети счастливы тем, что они маршируют, что они поют песню, что они ходят строевым шагом, что они команда. У Витебску спартыўна-патрыятычныя гульні «Зарніца» традыцыйнае спаборніцтва для вучняў старэйшых класаў. А вось для малодшакласнікаў гульня «Зарнічка» праходзіць упершыню. Хлопчыкі і дзяўчынкі не толькі прайшлі курс маладога байца, але і пазнаёміліся з жыццём і побытам салдат 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады.
конкурсы, хотя они и как бы для взрослых военнослужащих, которые для взрослых детей, для военнослужащих, но адаптированы таким образом, чтобы ребенку было прежде всего интересно. Когда у ребенка проявляется интерес к чему-то, то он и с душой, и с терпением, с рвением относятся к какому-то занятию. Самыми хуткими, спрытными і умелымі аказаліся вучні сярэдняй школы нумар 1 горада Глыбокае. Менавіта яны будуць прадстаўляць Віцебскую вобласць у фінале рэспубліканскага этапа спартыўна-патрыятычнай гульні «Зарнічка», які пройдзе ў Мінску. Настасья Броўка, Леонид Табола. Навіны, Віцебск. Віцебскія валанцёры вучацца ратаваць людзей. Ва ўмовах максімальна набліжаных да рэальных удзельнікі атрада хуткага рэагавання Чырвонага крыжа адпрацоўвалі дзеянні ў надзвычайнай сітуацыі. Некаторыя з іх навічкі ў гэтай справе, але пасля праходжання спецыяльнай падрыхтоўкі менавіта яны першымі прыбудуць на дапамогу пацярпелым. Як выратаваць чалавека за лічаныя хвіліны, цяпер ведае і наш корэспандэнт Артур Смалякоў. Далёка не кожны ў стрэсавай сітуацыі успомніць, як правільна накласці жгут ці перавязаць рану. Навучыцца гэтаму можна на спецыяльным семінары разам з віцебскім атрадам хуткага рэагавання Чырвонага крыжа. Як высветлілася, вярнуць да жыцця нават гумавы манекен задача нялёгкая. Они обучаются навыкам оказания первой помощи, навыкам спасения, навыкам поиска в лесу, транспортировки пострадавших. Наши ребята могут обучать население. Многие имеют квалификации инструкторов, тренеров, и благодаря этому они способны сами доносить эти знания для людей, которым это необходимо. Гэта не медыцынская, а элементарная першая дапамога, якую трэба аказаць да прыезду ўрачоў. Умець рабіць гэта павінен кожны, упэўнены студэнт Віцебскага медыцынскага універсітэта Александр Крылач. І падобныя семінары не толькі даюць неабходныя веды, а і вучаць применять их на практике. Именно на практике в жизни мы применяли, оказывали помощь при различных остановках кровотечения, обмороки. В области атрадаў хуткага рэагавання ўсяго 2 – віцебскія і верхнядзвінскія. Команда з абласнога цэнтра налічвае 25 чалавек. Гэта людзі самых розных прафесій. Дмітрий Бараненко ў паўсядзённым жыцці працуе инженером-электроником. Свободное от работы время, мне кажется, это очень здорово помогать людям. Знания без практики не забываются. И получается, что периодически, было бы неплохо, и мы это делаем, мы встречаемся, обыгрываем различные ситуации, и каким-то образом одни оказывают помощь, другие смотрят, и, соответственно, делают какие-то замечания, предложения, и таким образом стараемся наши знания поддерживать. Для того, каб стаць удзельнікам атрада хуткага рэагавання, ніякіх кастынгаў праходзіць не трэба. Абавязковых умоў усяго 2 – актыўная жыццёвая пазіцыя і жаданне дапамагаць людзям. Артур Смалякоў, Кирилл Кайсберг. Навіны, Віцебск. У вёсцы Казімірава Ушацкага района ў прыватным доме 8 мая знайшлі цела 12-гадовай дзяўчынкі. Па факце яе смерці следчыя праводзяць праверку. Агледжана месца здарэння, апытаныя родныя, прызначаны шэраг экспертыз. На дадзены момант асноўная версія следчых – прычынай гібелі дзяўчынкі стала атручванне угарным газам. Следователями установлено, что накануне 7 числа вечером в доме была вытоплена печь. Ребенок ночевал в том помещении, где находится топочная. И на следующий день, 8 числа, отец обнаружил около 12 часов дня девочку мертвой в постели. Дзяўчынка жыла разам з бацькам і бабуляй. Яны не пацярпелі. Сям'я характарызуецца станоўча, як і сама школьніца. Дакладную прычыну трагедыі следчыя назавуць пасля правядзення ўсіх экспертыз. У Віцебску затрыманая злачынная група, якая займалася крадзяжамі грошай з банкаўскіх картак грамадзян па ўсёй Беларусі. 3 маладых людзей ва ўзросце ад 24 да 28 гадоў, жыхары Барысава Мінскай вобласці, знаходзілі ў інтэрнэце аб'яве аб арэндзе або продажы нерухомасці ці аўтамабіляў. Адразу дамаўляліся з прадаўцамі аб пералічэнні авансу. Для гэтага ім быццам бы патрэбныя былі ўсе рэквізіты банкаўскіх картак. Атрымаўшы ў даверлівых пацярпелых неабходную информацию, махляры переводили гроши на свои рахунки и здымали праз банкомат. В настоящее время следователям установлено 18 аналогичных эпизодов совершения преступных действий обвиняемыми.
Потерпевшими являются граждане всех областей страны. Сумма хищения составляет более 15 тысяч деноминированных рублей. Следователи обращаются к гражданам, которые пострадали от аналогичных действий наших обвиняемых, сообщить об этом в Управление Следственного комитета по Витебской области по телефону 8 0212 46 20 47. На злачынную групу выйшлі супрацоўнікі аддзела па раскрыцці злачынстваў у сферы высокіх тэхналогій управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама. Абвінавачванне маладым людзям прад'яўлена за крадзеж маёмасці, спалучаны з несанкцыянаваным доступам да камп'ютарнай інфармацыі. Усе фігуранты знаходзяцца пад вартай. Расследаванне крымінальнай справы працягваецца. Лініі супрацоўніцтва і развіцця Латвія-Беларусь. У Віцебску прайшла сустрэча з прадстаўнікамі консульства Латвійскай Рэспублікі, прымеркаваная да 25-годдзя ўстанаўлення дыпламатычных адносін паміж Латвіяй і Беларуссю. З нагоды юбілейнай даты старшы выкладчык кафедры сацыяльна-гуманітарных навук Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Максім Каралёў і прафесар Латвійскага універсітэта Эрык Якабсонс прэзентавалі другое выданне кнігі «Консульства і консулы Латвіі ў Віцебску». Першае выданне кнігі было прымеркаванае да 90-годдзя з дня адкрыцця ў Віцебску консульства Латвіі. Латвійскія консулы пісалі пра падзеі ў Беларусі ў 20-е і 30-е гады 20-го стагоддзя. І гэтыя дакументы дазваляюць сёння лепш зразумець, што адбывалася ў нашай краіне ў той час. Перавыданне кнігі «Консульства і консулы Латвіі ў Віцебску» адбылося дзякуючы падтрымцы латвійскага консульства. У ёй гісторыя дыпламатычных адносін, гісторыя нашай краіны праз прызму замежных дыпламатаў. Первый консул Арманд Крузе, он нашел у себя дома несколько фотоальбомов и также предоставил нам вот эти вот первые документы, экзекватуру, которые давала белорусская сторона. И это нам позволило получше представить вот это современный раздел жизни консульства в Латвии, и, соответственно, сделать издание таким уже более полновесным. Эта книга очень, даже если так можно сказать, интересная для меня была. И очень много что узнал про историю консульства и про историю отношений между Белоруссией и Латвией, между Витебском и Латвией. Я думаю, что на данный момент очень изменилось все. Даже другие какие-то отношения уже появились. И вы знаете, то, что сейчас около 40 пар городов-побратимов Витебской области и Латвийской Республики, значит, что это переросло уже какой-то даже такие глубокие отношения, такие родственные отношения. Действительно, это нужный и важный взаимообмен культурами, взаимообмен людьми, ну и просто человеческая дружба. Но мы всегда знаем, что за культурой, за образованием всегда дальше идет экономика. Поэтому тоже немаловажно, что сегодня и наши взаимоотношения с Латвией тоже оно находится на 4-м месте среди стран Евросоюза. Это тоже о многом говорит. За 25 гадоў устанаўлення дыпламатычных адносін паміж краінамі-суседкамі устанавіліся добрасуседскія адносіны паміж Віцебскай вобласцю і Рэспублікай Латвіяй. Супрацоўніцтва актыўна развіваецца па ўсіх накірунках дзейнасці – у эканоміцы, культуры, турызме, навуцы і адукацыі. Дарэчы, падчас міжнароднага эканамічнага форуму ў Віцебску падпісаны 4 пагадненні, якія паслужаць далейшым штуршком для развіцця ўзаемавыгадных адносін паміж Віцебскім рэгіёнам і Латвіяй. Акцёр беларускага тэатра «Лялька» Олег Рыхтар бенефісам адзначыў 50-гадовы юбілей і чвэрць стагоддзя на сцэне. Уладальнік вышэйшай узнагароды Саюза тэатральных дзеячаў «Крыштальны анёл», заслужаны трубадур з брэменскіх музыкаў і самы музычны акцёр віцебскай трупы лялечнікаў. Гледачы ідуць на Рыхтара, таму што ў яго руках лялькі ажываюць. Пра вялікага майстра малой сцэны наступны матэрыял нашай праграмы. Музыка, жарты, ігрыстыя ў бакалах, у ляльцы свята. Вядучы майстар сцэны Олег Рыхтар адзначае юбілей, жыццёвы і творчы. Святочны настрой гасцям ствараюць калегі па тэатры. Яны сапраўдная сям'я, у якую Рыхтар прыйшоў 25 гадоў таму па запрашэнні мастацкага кіраўніка лялечнікаў Віктара Клімчука. Цяпер ён самы шчыры прыхільнік талента акцёра. Мне здаецца, што яго талент падобны на талент Андрэя Миронова. Ён яскравы, ён пеністы, ён такі, знаете,
святочны. Заўсёды чалавек свята. З ім вельмі цікава працаваць. У 80-е Олег Рыхтар приехал у столицу з маленькой браслаўскай вёскі, каб поступить у Мінскі інстытут культуры. Артыстам яго называлі яшчэ ў школе. Марыў пра вялікую драматычную сцэну. Трапіў на камерную, але надзвычай шырокую для самавыяўлення. Тут играешь адразу две роли – за сябе и за ляльку. Это как ребенок, только очень быстро. Родился, а тут за месяц нужно родить, попасть, главное, в маску куклы. Роль найти, зерно роли, в маску попасть, еще научиться водить. Ну, это и за месяц. Это ужасный, адский, тяжелый труд. Сярод мноства вобразаў знакавымі для Рыхтара сталі ролі Еўрасія Вылівахі са спектакля «Ладдзя роспачы» па Караткевічу, Аладдзіна ў аднайменнай пастаноўцы, Дзеда Мароза на дзіцячых ранішніках, а яго трубадура з брэменскіх музыкаў бачылі ўжо 3 пакаленні гледачоў. Нават у 50 ён улюбляе ў сябе не толькі прынцэсу, а і юных глядачак. После этого спектакля я много с Олегом играла. Это не моя единственная принцесса. Это удобный партнер, это внимательный партнер. Это партнер, который идет на любые эксперименты. Он тебе помогает. Рыхтар – актер музычны, валодае гітарай і баянам і часта выходзіць з інструментам на сцэну. Да мноства прызоў за лепшыя ролі сёлета далучылася і галоўная ўзнагарода лялечнікаў. «Крыштальны анёл» пад дахам лялькі, іх ужо 3. Дарэчы, свайго Олег Рыхтар гатовы раздзяліць паміж усімі, з кім чвэрць стагоддзя выходзіць на адну сцэну, каб ператварыць яе ў бясконцы свет дабрыні і сумлення. Ольга Шмаргун, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебск. У трендзе «Эмоцыя» сямейны альбом Віцебска прэзентавалі ў абласным цэнтры. Выстава прымеркаваная да юбілейнай даты стагоддзя органаў ЗАГС у Беларусі. Экспазіцыя прысвечана сямейным каштоўнасцям. Тут сабраныя каля сотні чорна-белых і каляровых фотаздымкаў. Наша здымачная група пазнаёмілася з тымі, хто звычайна застаецца за кадрам. Псіхолог па адукацыі Александр Шэрыкаў фотографам стаў па закліку душы. Напэўна, таму яго здымкі атрымліваюцца настолькі жывымі і напоўненымі сэнсам. У сямейны альбом Віцебска ўвайшлі адразу 3 работы Александра. Усе чорна-белыя фота. Менавіта яны, на думку аўтара, найбольш эмацыянальныя. Цвет – это тоже источник информации. Убирая цвет, мы не отвлекаемся от эмоций. Как, например, здесь, если бы был цвет, то не так бы явно читались эмоции. Выстава «Сямейны альбом Віцебска» аб'яднала работы 3 дзесяткаў фотамастакоў. На здымках звычайныя людзі і памятныя моманты з іх жыцця. Вясельныя ўрачыстасці, усмешка дзіцяці, лав-сторы. У аб'ектыў трапляюць шчырыя пачуцці і яскравыя эмоцыі. Экспазіцыя цалкам прысвечаная сямейным каштоўнасцям. Что такое органы ЗАГС? Это хранители и созидатели такого большого семейного архива. А каждый архив состоит из семейных летописей. И вот эти летописи в лицах, они сохраняются нашими фотографами. Фотоальбом Марыі і Анатолія Бабаедавых захоўвае мноства сямейных здымкаў. Пара і падчас адкрыцця выставы заўсёды ў аб'ектыве. Сёлета Бабаедавы згулялі брыльянтавае вяселле. 60 гадоў у шлюбе праляцелі як адно шчаслівае імгненне. Чтобы прожить такую долгую жизнь, надо очень много трудиться. Надо быть честным, добросовестным в работе и в семейной жизни, быть преданным семье. Гісторыю гэтага кахання ведаюць ва ўсім свеце. Марк Шагал і Белла Розенфельд. У ліпені 2015-го ў Віцебску адзначылі стагоддзе з дня шлюбу знакамітага мастака і яго музы. Смелая фантазія рэжысёра і далёкае шчаслівае імгненне ажывае ў сучаснасці. И летят они с Беллой вдвоем над церквами и синагогами. Не менш смелыя задумкі фотографам давядзецца ажыццяўляць і сёлета ў год стагоддзя органаў ЗАГС у Беларусі. У трендзе «Эмоцыя» галоўнае своечасова улавіць і захаваць яе на фотаздымках, у тым ліку і сямейных. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, Сергей Котаў. Навіны, Віцебск. Дзяржаўная атэстацыя спартыўных школ, падрыхтоўка рэзерву нацыянальных каманд, будаўніцтва і рэканструкцыя спартыўных аб'ектаў у Аршанскім раёне. Гэтыя пытанні былі ўзнятыя на пашыраным пасяджэнні спартыўнай грамадскасці Віцебскай вобласці. У нарадзе прыняў удзел міністр спорту і турызму Беларусі Александр Шамко. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў.
Шмат крытычных стрэл апошнім часам абрынулася на беларускую спартыўную гаспадарку. Прэзідэнт краіны незадаволены станам спраў у спорце высокіх дасягненняў. Айчынныя спартсмены губляюць заваяваныя пазіцыі, хаця умовы для трэніровак і спаборніцтва ў Беларусі адпавядаюць сусветным патрабаванням. Міністэрства спорту і турызму пачало шчыльны манітораг сітуацыі на месцах. Зараз акцэнт робіцца на развіццё і падтрымку алімпійскіх відаў. І тут важную ролю ў падрыхтоўцы рэзерву адводзяць рабоце спецыяльных вучэбна-тренировочных установ. Подготовка спортивного резерва – это тот приоритет, который ставится главой государства, Министерством спорта, правительством, потому что без резерва, естественно, невозможно достичь хороших высоких результатов. Хутка спартыўным школам на Віцебшчыне іх 49 трэба будзе прайсці дзяржаўную атэстацыю. І пакуль далёка не ўсе патрабаванні, як вядзенне дакументацыі ці правільная арганізацыя трэніровачнага працэсу, прыведзены ў парадак. Асабліва востра стаіць камплектаванне некаторых школ перспектыўнымі атлетамі. Многія спартыўныя установы гадамі не паказваюць выніку. В ряде спортивных школ выявлено нарушение выполнения плана комплектования. Не соблюдается рекомендованное соотношение групп начальной подготовки к учебно-тренировочным группам, превышаются либо не выполняются утвержденные цифры комплектования по группам и контингенту спортсменов учащихся. У ходзе пасяджэння ўдзельнікі закранулі пытанне развіцця спартыўнай сферы ў Аршанскім раёне. Згодна з даручэннямі прэзідэнта, тут трэба стварыць дастойную базу як для заняткаў прафесійных спортсменаў, так і аматараў здаровага ладу жыцця. Прошла встреча с губернатором Николаем Николаевичем Шерстневым, мы обсудили эти вопросы. Сегодня уже имеем четкое понимание, ясность, как эффективно использовать те сооружения, здания, которые есть, что-то достроить. Немножко осталось, так сказать, вложить средств. Но это будет большая привлекательность и для спорта высших достижений, и для туристической составляющей региона. У падобным пашыраным фармаце прадстаўнікі спартыўнай галіны Віцебскай вобласці сабраліся ўпершыню. Гэта стала ініцыятывай міністра спорту. Трэнеры, спецыялісты, спартыўныя функцыянеры ўсіх узроўняў абмяняліся думкамі і напрацоўкамі, каб знайсці аптымальны варыянт работы ў сучасных умовах. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебска. Пакуль функцыянеры ламаюць галовы ў кабінетах, каб выпрацаваць універсальную мадэль работы ў спартыўнай галіне, балельшчыкі з нецярпеннем чакаюць новых сустрэч, матчаў і паядынкаў сваіх любімых каманд. За анонсам спартыўных падзей мой калега Сергей Мисурагин. Прывітанне, Вольга. Медальныя разборкі ў баскетбольным чэмпіянаце. Барацьба за ачкі ў футбольным розыгрышы, а яшчэ бокс, гімнастыка і акрабатыка, дзе спартсмены Віцебскай вобласці будуць змагацца за медалі з самага высокага гатунку. Але аб усім па парадку. Баскетбольны клуб «Рубон» у барацьбе за бронзавыя медалі чэмпіянату на гэтым тыдні пастараецца зламаць супраціўленне магілёўскага «Барысфена». А футбольны клуб «Віцебск» будзе імкнуцца вышэй узняцца па турнірнай лесвіцы. А гімнастаў і акрабатаў чакаюць выступленні на чэмпіянаце Беларусі і алімпійскіх днях моладзі нашай краіны. На пачатку тыдня 15 мая паядынак 8-га тура чэмпіянату Беларусі па футболе правядзе Новаполацкі «Нафтан». На сваім полі землякі прымуць гарадзею. У папярэднім туры ўскрыць абарончыя парадкі гасцей не атрымалася ў падапечных Сергея Ясінскага. Магчыма, варота сапернікаў здолеюць паразіць новапалачане. На пачатку розыгрышу каманду напаткаў фінансавы і як вынік гульнявы крызіс, а таму землякам ужо няма куды адступаць. А ў суботу 20 мая стартуе 9-й тур нацыянальнага першынства. Клубы Віцебскай вобласці ў гэтым раўндзе згуляюць на выездзе. Команда областного центра нанясе візит фіналісту Кубка Беларусі дынамаўцам Брэста, а новапалачане будуць шукаць удачы ў паядынку з Гомелем. А тым часам баскетбольны клуб «Рубон» 19 мая ў пятніцу на пляцоўцы віцебскага ЦСКА высветліць адносіны з магілёўскім «Барысфенам». Каманды змагаюцца за бронзавыя медалі чэмпіянату Беларусі. Згодна з рэгламентам барацьба ідзе да 3 перамог адной з каманд. А зараз да іншых падзей. З 17 па 19 мая ў Магілёве пройдзе чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па спартыўнай акрабатыцы і акрабатычных скачках на дарожцы. Напярэдадні ў Віцебску спартсмены правялі абласныя старты. Лідары каманды прадэманстравалі, што знаходзяцца ў выдатнай форме і гатовы змагацца за медалі на рэспубліканскай арэне. Аналагічная задача стаіць і перад віцебскімі гімнасткамі. 16 мая ў Брэсце стартуюць алімпійскія дні моладзі Беларусі. Нашы атлеткі разлічваюць на ўзнагароды як у асобных відах праграмы, так і агульнакамандным заліку. Майстроў скураной пальчаткі на наступным тыдні чакаюць у Оршы. Тут будзе ладзіцца першынство краіны па боксе. Гаспадары выстаўляюць поўную каманду, якая выступіць ва ўсіх вагавых катэгорыях. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Напрыканцы выпуску яшчэ раз узгадаем пра галоўнае свята адыходзячага тыдня – 72-ю гадавіну перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Залпы салюту завяршылі святкаванне Дня перамогі ў Віцебску.
На плошчы адбыўся вялікі канцэрт караоке песні перамогі, які аб'яднаў тысячы гасцей і жыхароў паўночнай сталіцы Беларусі. На працягу 2,5 гадзін са сцэны гучалі легендарныя матывы ваенных гадоў. На апошніх секундах выканання песні «Дзень перамогі» неба над Віцебскам упрыгожылі святочныя залпы салюту. Дедушка, прадедушка воевал на войне. Вот как бы поддержать этот праздник хотим. Очень весело, хорошо. Как город Витебск, он сам по себе праздничный. Плюс еще народ такой весь веселый. Интересно. Я привожу своего ребенка, и я рассказываю ему и про подвиги наших дедов, и про вообще подвиги, которые совершили люди в это трудное время. Этот праздник должен остаться в памяти моего ребенка и последующих поколений. Такім прыгожым святочным відэа завяршаем чарговы выпуск выніковай інфармацыйнай праграмы «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага. І да сустрэчы.